Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Олександр Кнырович і «Атмосфера». Країна квітніє, мацніє, заробок перакрочыў за $1000 у месяц. Эй! Я думаю, у вас узнікае пытанне, у каго? Не спешайцеся сварыцца на нас, патлумачым у сённяшнім выпуску, як гэта так прыгожа выходзіць. А таксама паспрабуем разабрацца ў рыбным пытанні, адкуль Беларусі ўзялося столькі гэтага прадукту, што мы зрабіліся галоўнымі экспарцёрамі рыбы і морапрадуктаў у Расійскую Федэрацыю. Што само сабою, пагадзіцеся, нядрэнна. Ну і тэма тыдня – адключэнне святла у беларускіх гарадах і адмоўныя рэкорды Віцебскай вобласці. Цягне яна нас на дно. Можа, аддамо каму-небудзь з ворагаў ці сяброў. Тут Іван Эйсмант, гэта такі ў нас старшыня Белтэлерадыёкампаніі, разважаючы на гэтую тэму, выдаў парадокс. Акурат для рубрыкі «Качанова». Ну і пра беларускі вінаград таксама пагаворым. А пакуль запарцеся выкупчык гарбаты, зрабіце бутэрброд і усаджвайцеся, як мага ямчэй. Гэта «Атмасфера». І мы гаворым пра беларускую эканоміку проста. Паехалі! Афіцыйная статыстыка. Сярэдні заробак у снежні склаў 3112 рублёў, што ў доларах перакрочыла за $1000. Нешматлікія старыя, тыпу мяне, памятаюць, што яшчэ ў 2005 годзе, у той самы момант, калі Лукашенко абяцаў па 500 да 2010-го, гучала яшчэ і пра 1000 да 2015 года. К 2015 году мы должны приблизить размеры заработной платы к $1000 в эквиваленте. Это самые высокие в нашей истории темпы роста зарплаты и доходов населения. Дык што, надышоў гэты момант, эпоха росквіту, рэнесансу. Не спешайцеся. Сам сабою рост заробкаў гэта добра. Але вы ж бачыце, што долар ужо не той. Зусім ніяк у 2005 ці 2010 годах. І Трамп вельмі стараецца, прыкладае сапраўды сур'ёзныя намаганні, каб апусціць амерыканскую валюту яшчэ ніжэй. Мы так можам хутка і $2000 убачыць. Але не толькі ў слабасці долара справа. Скачок заробку ў снежні – стандартная з'ява. Справа ў тым, што яго залучаюцца ўсе гадавыя надбаўкі, прэміі, і таму кожны Новы год у нас адно і тое ж. Скачок у снежні і адкат назад у студзень. Ну і пра 1000. Сярэдні заробак усё ж такі скажоны паказнік. Калі ў праграміста 9000, а ў санітаркі ў раённай бальніцы 1000, то ў сярэднім у іх 5. Ад чаго санітарцы не лягчэй. Але мы шчыра радуемся за праграміста. Больш дакладны паказнік – медыянны заробак, а ён адсоткаў на 30 ніжэйшы. А калі быць зусім дакладным, то варта паглядзець на вынікі апытання хатніх гаспадарак Белстата. Вы даведаецеся, што ў трэцім квартале 25-го, а звестак за 4-й пакуль няма, сярэдні даход склаў 2916 рублёў на сям'ю, або 1200 рублёў $400 на аднаго чалавека, калі ўлічваць і працоўных, і дзяцей, і пенсіянераў. Што значна больш падобна да праўды. Пра ніякую 1000, вядома, і гаворкі няма. Статыстыка адно, а жыццё зусім іншае. Віцебская вобласць. Калыска беларускай дзяржаўнасці. Полацк на 300 годзе старэйшы за Маскву. Гэта да пытання, хто каму старэйшы брат. Але мы тут пра эканоміку, а вось з ёй нешта моцна не так. Віцебская вобласць не радуе нашага галоўнага эканаміста-фатографа. І на мінулым тыдні яго несла моцна. Вось, паслухайце. Витебщина – это худшая ситуация в Беларуси. Там катастрофа может быть завтра. Промышленность – минус 4%. По отдельным направлениям – нефтепереработка, машиностроение – почти на 20%. Ровно год, 3 февраля 2025 года, остановлен Витебск-ДРЭВ.
До неприличных значений в 1,5 раза рухнул экспорт товаров. А это значит, страна недополучила почти 2 миллиарда долларов. По статистике 1 900 000 000. Нет улучшений в сельском хозяйстве. Минус 2,7% по стране. Плюс 2. 5% разбежка. И это ж к прошлому году, который там тоже был провальный. А прошлый год еще к прошлому, который постоянно у нас ниже, ниже, ниже. И пошло под откос. Так вот, чтобы вы знали, Витебская область получила государственной поддержки всех форм поддержки на 15 миллиардов рублей, начиная от промышленности, нафтан, закупка сырья, сельское хозяйство и прочее, прочее. Во избежание финансового коллапса реструктуризированы. Это значит, дано согласие президента на то, что вы не будете платить 2 миллиарда рублей, соответствующий указ. И вы тогда обещали за 5 лет по графикам погасить эти деньги, но погасили всего лишь 146 миллионов рублей. Як вам? Вялікі дзяржаўны дзеяч кіруе краіною, кагосьці прызначаючы, перамяшчаючы, пагражаючы увесь у мыле. Страшна глядзець на чалавека. А можа і праўда? Можа, так і трэба кіраваць? Дарагія сябры, спяшаюсь вас расчараваць. Ніводзін з людзей, прысутных у той зале, ніяк не ўплывае на сітуацыю ў Віцебскай вобласці. То бок вашыя грошы, тыя 15 мільярдаў рублёў паводле невядомага курсу, яны туды сапраўды выкінулі і нічога не вярнулі. І я ўпэўнены, што роўна такая сітуацыя ва ўсіх абласцях, інакш не было б у краіне сярэдняга наяўнага даходу ў разы ніжэйшага, чым у суседзі. Але скажыце, як дапамагчы зноў стаць паспяховым нафтану, калі праз саўдзел у агрэсіі ён страціў усе прыбытковыя рынкі? Украіну, Еўразвяз. І хто гэта зрабіў? Дырэктар нафтану? Ці можа кіраўнік аблвыканкаму? І хто? Хто дазваляў упампоўваць крэдыты дзяржбанкаў у Белвест, які банкрутуе? Няўжо ж гэта выканкам гэтак пастанавіў, што трэба ўкладаць грошы ў вытворчасць, што аб'ектыўна губляе рынок? З надзеяй на што? Ці хто бессэнсоўна выкідываў грошы ў збор тэлевізару «Віцязь» або ў спынены «Віцебск дрэў»? Гэта ж ягоны асабісты правал. Правал самой палітыкі кіравання эканомікай. І ніякімі перасоўваннем чыноўнікаў нічога не выправіць. Нічога. Не ў іх справа. Дзяржава заўсёды дрэнны ўласнік і дрэнны інвестар. Заўсёды. Гэта закон эканомікі. Но і з сельскай гаспадаркай. Віцебскай вобласці ставіць такія ж планы і паказнікі, як і іншым. Але яна адрозніваецца паводле кліматычных умоваў глебы. Ёй, калі верыць экспертам, дрэнна пасуе масавае раслінаводства і малочная вытворчасць. Там мусіць быць і іншы профіль. Інакш яна заўсёды будзе найгоршай. І з гэтымі цялятамі. Никакие эти полиэтиленовые домики на улице, засыпанные снегом, обледеневшие, телят не спасут. Это гроб для телят. Ты знаешь, сколько стоит телятник для телят? Павильон. Ты знаешь, самый дешевый. Вот, Александр Николаевич, под твою программу. Ты хочешь построить 1000 павильонов для телят. Хорошо. Где будешь строить? Это у него должен быть план. Он должен до председателя райисполкомов довести. Не шевелится. Ну, не трэба будаваць ніякіх цялятнікаў. Сельская гаспадарка мусіць быць у прыватных руках, і вы забудзецеся пра падзеж цялятаў. Справа не ў Віцебскай вобласці. Так, адтуль збегла або памерла 23% насельніцтва, а з вёскі ўвогуле больш за палову. Але ж агулам па краіне асноўныя паказнікі на траціну-чвэрць горшы, чым у суседзяў. Надоі, уражайнасць. Гэта не пытанне Віцебскай вобласці. Гэта праблема спосабу кіравання эканомікай. Краіна. Гэтак не будзе працаваць. Але да прызнання факту праблемы яшчэ вельмі далёка.
А пакуль мы тут собраліся виноград выращивать. Я потребовал от Назарова: сделай теплицу, обычную теплицу, и высади там виноград. Посмотрим, что получится. В этом году мы получили урожай. Что, плохой виноград был? Прекрасный был виноград. Прекрасный. То есть в Беларуси можно делать все. Кто мешает это делать? Шевелиться надо. Ці можна яго вырасціць у цяпліцы? Можна. Можна і дыні на паўночным полюсе вырасціць. Пытанне толькі ў цане гэтых дыняў, вінаграду, ківі з авакада. І вось тут надыходзіць час эканоміі. Эй, што вы робіце? Гэта ж не ў нас. Добра, уключыце відэа. Вчера в 6 часов вечера вся Минская область светится. Горят огни. И это характерно для всех. Пеняйте сами на себя, будете платить минимум из своего кармана. Все на улицах фонари включены. Все сияет. Минская область и туда дальше. Все горит в 6 часов вечера. Зачем? Чепуха полная. Отрегулируйте эти фотоэлементы, чтобы электричество автоматически с искусственным вашим интеллектом отключалось в 7 часов утра. И загорался свет не в 6 часов вечера, а в 8. И вот же ни один человек там не устал и не сказал, что за... Навошта ты, гэта, Рыгорыч, такія глупствы кажаш? Ну так, напэўна, трэба трохі падладзіць элемент. Але калі выключаць святло ўзімку на гадзіну раней, а ўключаць на гадзіну пазней, то агульная эканомія ў краіне складзе каля $1,5 мільёна на год. Зэканомім. Ліхтары ж не проста так гараць, не для прыгажосці. Наколькі павялічыцца злачыннасць? Колькі будзе аўтамабільных аварыяў? Да і ўвогуле, якім будзе настрой насельніцтва? Мы што, на вайне? У блакадзе? Не знайшлося смелых на нарадзе. І святло выключылі. Вясна блізка. Ператрываецца. Да іншых навінаў. Беларусь сталася галоўным пастаўніком рыбы ў Расіі. 112 тысяч тоннаў, амаль у 10 разоў больш, чым вылаў рыбы у самой Беларусі. Зноў беларускія крэветкі. Дурым расейцаў? Вось уж гэты Машэнскі. Не спяшайцеся, ўсё не так трагічна. Паводле ўскосных звестак, аб'ёмы паставак з Беларусі спачатку вайны рэзка выраслі, у разы. Але 25-й год быў годам пэўнага падзення. У гэтую статыстыку трапляе не толькі рыба ў выглядзе філе, наконт якой можна было б і задаваць пытанне, пансакцыйная яна ці не. Туды трапляюць і прасервы, кансервы, што ідуць паводле іншага коду ТНВД. І на іх цалкам законна пазначана «Зроблена ў Беларусі». І ў самой рыбы, ва ўсялякіх упакаваных прадуктах, калі кошт самой сыравіны менш за 50% ад прадажнай цэны, таксама можна законна указваць «Зроблена ў Беларусі». Падазрэнні ў маніпуляцыях з паходжаннем сыравіны ў расійскіх органаў узнікаюць ужо гадоў так 10, але Беларусь іх паспяхова адбівае, указваючы, напрыклад, што асобныя нарвежскія астравы пазначаны ў расійскіх дакументах асобна ад самой Нарвегіі, а значыць, не падпадаюць пад санкцыі. Да і ввогуле, гэта ж вашыя расійскія імпарцёры ў нас купляюць. Чаго ж вы да нас прычапіліся? Пытанне, што ўзнікае ў мяне, не датычыць паставак у Расію. Мы займаем там усяго 3,5%, крыху больш за $300 мільёнаў. І доля спрэчных паставак там зусім невялікая. Пытанне, чаму беларусы ядуць рыбы у разліку на чалавека у разы менш, чым расіяне? Вы не ведаеце? Напішыце пра гэта ў каментарах і пастаўце падабайку гэтаму відэа, калі вы ў бяспецы. А мы працягваем. А ў нашай любімай рубрыцы Качанова сёння Іван Эйсмант, кіраўнік тэлерадыёкампаніі развагамі пра прычыны праблемаў у Віцебскай вобласці.
Не, на жаль, ён не знайшоў іх у самым Лукашэнку. Да такой фазы пакуль яшчэ далёка. Але вінаваты ў яго не толькі вечна недбайныя чыноўнікі. Цытую: «Усё ж такі самы паўночны рэгіён. Дастаткова вялікі роскіт насельніцтва па тэрыторыі і побач, як я бачу, з поўначы не самыя дружалюбныя суседзі». Як же я вас, Іван, разумею і падзяляю ваш пункт гледжання. Адкрыем карту разам і паглядзім, з кім жа мяжуе на поўначы Віцебская вобласць. Калі быць геаграфічна дакладным, то праблему Іван убачыў менавіта ў Расіі. Я правильно яго разумею? Як не малюю лінію, што з Віцебску, што з Полацку з Новаполацкам, калі ехаць на поўнач, трапіш менавіта ў яе, у Расію. З думкаю Івана пра тое, што ў эканамічных праблемах і Віцебскай вобласці, і Беларусі ў цэлым вінаватая Расія, якая пастанавіла без усялякіх прычынаў напасці на Ўкраіну, з гэтай думкай мы тут у рэдакцыі цалкам згодны, падтрымліваем. Але за яго самога страшна. Беражыце сябе, Іван. Мы хвалюемся. Маша Калеснікава дала інтэрв'ю Марыне Золатавай і адразу Юрію Дудзю. Выйшла ярка. Ейныя тэзісы пра вяртанне да нармальнасці, пра імкненне да перамову з Лукашэнкам, распавед пра тое, як яна шыла форму беларускім ментам і ўкладала ў яе любоў, все гэта выклікала бурнае абмеркаванне і вельмі часта рэзкае асуджэнне у беларускім грамадстве. Якая любоў да міліцыянераў? Якія перамовы? Якая нармальнасць? Яе ніколі не было ў лукашэнкаўскай Беларусі. Як вы да гэтага ставіцеся? Я паглядзеў усё інтэрв'ю, і ў мяне не ўзнікла агрэсія. Я таксама мяркую, што выратаванае сёння жыццё палітвязня важнейшае за помсту, або крыху мякчэй за справядлівасць. Так, супраць нас, супраць народу Беларусі здзейснены злачынства рэжыму. І вельмі хацелася, каб людзі, якія яго здзейснілі, адказалі паводле закону, паводле справядлівасці. Але жыццё не казка, і не галівудскі фільм з хэпі-эндам. І ў 1989 годзе за круглым сталом з апазіцыяй сядзелі і кіраўнік камуністычнай Польшы Войцах Ярузельскі і Чэслаў Кіша, кіраўнік МУС. Яны не былі асуджаны, але Польша зрабілася вольная. Думаю, што ў нас ёсць прычыны імкнуцца да дыялогу, кампрамісу, згоды, дзеля будучыні. Мне здаецца, што яно важнейшае за мінулае. А што думаеце вы? Такая сёння атмасфера. З вами быў Александр Кнырович. Да сустрэчы.